Слава Ісусу Христу! Вітаем вас у новым выпуску падкасту «Малітоўны перапынак». Сёння, 23 жніўня, адданне свята Успення Святое Багародзіцы. Шаноўныя слухачы, кароткая тэхнічная абвестка. Пра страту нашага асноўнага аўдыёабсталявання гэты і, магчыма, некалькі наступных выпускаў будуць выходзіць у скарочаным фармаце і з магчымымі затрымкамі. Просім вашай малітвы і разумення. Але Божае Слова не мае межаў і перашкодаў. Сёння мы чытаем Святое Евангелле паводле Мацвея, 21 раздзел, вершы з 33 па 42. У гэтым урыўку мы пачуем вострую і нават жудасную прыпавесць пра вінаградараў. Яна ставіць пытанне: на чым стаіць тваё жыццё? Чаму мы так лёгка блытаем ролю гаспадара з роляй слугі? І як перастаць будаваць на пяску? Слухаем Святое Евангелле. Сказаў Ісус вучням сваім гэткую прыпавесць. Быў нейкі чалавек, гаспадар дому, які пасадзіў вінаграднік і абгарадзіў яго плотам, і выкапаў у ім тоўчню, і пабудаваў вежу, і здаў яго вінаградарам, і выехаў. Калі ж наблізіўся час пладоў, ён паслаў слугаў сваіх да вінаградараў узяць плады свае. І схапілі вінаградары слугаў ягоных, аднаго збілі, другога забілі, а іншага укаменавалі. Зноў паслаў ён іншых слугаў, больш чым раней, і з імі зрабілі тое самае. Нарэшце паслаў да іх сына свайго, кажучы: пасаромеюцца сына майго. А вінаградары, убачыўшы сына, сказалі адзін аднаму: гэта спадкаемца, хадзем, заб'ем яго і атрымаем спадчыну ягоную. І схапіўшы яго, выгналі вон з вінаградніку і забілі. Калі ж прыйдзе гаспадар вінаградніку, што зробіць ён з гэтымі вінаградарамі? Кажуць яму: ліхадзеяў гэтых жорстка выгубіць, а вінаграднік здасць іншым вінаградарам, якія будуць аддаваць яму плады ў свой час. Кажа ім Ісус: няўжо вы ніколі не чыталі ў Пісанні? Камень, які адкінулі будаўнікі, стаўся галавою угла. Ад Господа гэта сталася, і дзіўна ў вачах вашых. Паразважайма хвіліну ў цішыні над гэтым словам. Што ў маім жыцці з'яўляецца тым вінаграднікам, які Бог даў мне ў арэнду, а я пачаў лічыць сваёй уласнасцю? Сям'я, праца, нават мой розум? Ці не адкідваю я Ісуса як камень у штодзённых рашэннях, калі ягоныя запаведзі становяцца нязручнымі? Які плод я аддаю Богу сёння? Памолімся разам у інтэнцыі таго, каб Христос заўсёды заставаўся краевугольным каменем нашага жыцця, а таксама папросім заступніцтва Багародзіцы у дзень аддання свята яе Успення. Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не водзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амінь. На зямлі я толькі падарожны, не хавай праўдзівы свой закон. Всёй душой са смяглай прагну, Божа, спаталення праведным судом. Да зямнога пылу я прыліпну, сваім словам ажыві прашу. Ад нуды
драмоты шэрай звыклай, абудзі, умацуй душу. Солодкое слово твое, слово у темры святло, светоч для ног на стяжине, мой Бог. Солодкое слово твое, солодкое слово твое, слово у темры святло, светоч для ног на стяжине, мой Бог. Солодкое слово твое, твой закон гучаў нібыта песня, калі ноччу збіўся я з дарог. Памяці імя твоё воскресла, быццам скарб я твой закон збярог. Даражэй за золата і срэбра слова з вуснаў, Господи, твоих. Твои руки мне зляпілі сэрца, Божа, розум цьмяны праясні, і тады я навучацца буду спасцігаць закон праўдзівы твой. Прагне сэрца збаўчага прысуду, твайго слова прагну ўсёй душой. Я раней, чым цемра развіднее, пільнымі вачыма ўначы. Твоё слово, Божа, ў захапленні, сузіраю, думаю аб ім. Солодкое слово твое, слово у темры святло, светоч для ног на стяжине, мой Бог. Солодкое слово твое, солодкое слово твое, слово у темры святло, светоч для ног на стяжине, мой Бог.